Так, тут подкрутил. Здається, усё проверил и адрамантовал. Який цудовний день! Який цудовний день, ля-ля! Ого! Колькі машина! Кася, не чапай! Я ще порушив, що? Яны до параду падрыхтаваныя. До параду? А якого параду? Параду военной техніки, як у армії. Здорово! Усё жыццё марила камандаваць парадам. Ты? Я! У мяне і голас для гэтага вельмі падыходзячы. Камандзірскі, гучны. Вось паслухай. Прывітанне ўсім! Добрага ранку, таварышы зайцы! Марго, ты чаго? Не пачула вашага радаснага «Ура» у адказ. Спрабуем яшчэ раз. У адну шарэнгу станавіся. Так. Прывітанне, таварышы зайцы. Прывітанне! Віншую вас з надыходзячым святам перамогі. Ура, ура, ура! Вось гэта іншая справа. Вольна. Ой, геніяльна! І мне спадабалася. Маргоша, вырашана! Камандаваць парадам будзеш ты! Якім яшчэ парадам? Заўтрашнім мы ў гонар свята свой парад у дабраранку вырашылі наладзіць. Не мы, а я вырашу. Ну ты падумаеш, а я тады прапаную у разведчыкаў-радыстаў пагуляць. Сябры, і парад, і гульні ваенныя – гэта добра, але галоўнае не забыцца павіншаваць нашых ветэранаў са святам. А гледачы кажуць, што ўжо падрыхтаваліся. Нехта паштоўку святочную свайму прадзядулі сам зрабіў. Малайчына. А нехта кветкі падорыць таксама добра. Ага. Моя мама заўсёды кажа, што ветэранам вельмі важная наша турбота і ўвага. Вядома, таму будзем заўсёды гэта памятаць. А зараз наш першы сённяшні мультфільм. Ён добры і сонечны. Смачненько. Ну вось, ні на хвіліночку іх пакінуць нельга. Ужо хрумсцяць. Частуйся, Лесик. А гэта што у вас за перакус? Перакус, як у арміі. Не смяшыце мяне, як у арміі. Чыпсамі і сухарыкамі. Ну, смачна ж. Да ад такой ежы салдаты хутка ногі працягнулі. Салдату для таго, каб моцным і кемлівым быць, ежа паўнацэнная патрэбна. Гэта там, дзе кашы розныя, з тушонкай, так? Не толькі кашы з тушонкай. Садавіна і гародніна вельмі важныя. Там шмат вітамінаў і мінералаў. А чыпсы наогул нікому не карысныя. Ні дзецям, ні салдатам у арміі. Таму слухай маю каманду. Адставіць шкодную ежу. Ёсць, генерал. А што гэта ты прынёс? Індывідуальны сродак абароны. Усе салдаты павінны ведаць, як ім карыстацца. А нам пакажаш? Вядома, пачакайце хвіліначку. Давай. Маргоша, а ты ведаеш, што такое індывідуальны сродак абароны? Пэўна, процівагаз. Правильно подумала, Маргоша. Ого! Якое цудо-юдо! Лесик, ты на космонавта стал подобный. Не на космонавта, а на военного. Противогаз Кася ад уздзеяння розных шкодных газаў абараняю. Яго неабходна хутка навучыцца надзяваць. У арміі гэтаму таксама вучаць. Ці не хочаш ты сказаць, што мы зараз процівагаз на хуткасць надзяваць будзем? Правильно. Не, Лесичек, гэта без нас з Маргошай. Чаму? Бо нашы прычоскі ад твайго процівагаза сапсуюцца. Дзяўчынкі, а як жа армія? Мы ж дамовіліся напярэдадні свята перамогі ў салдат пагуляць. А я так стараўся. І гэты процівагаз раздабыў, а вы... Ну ты чаго, Лесик, не расстройвайся. Мы ж не супраць арміі, мы супраць трэніроўкі з процівагазам. Супраць трэніроўкі з процівагазам? Ну добра, будзем тады павышаць фізічную моц нашай арміі. Прапануеш трэніроўку? Менавіта так. На месцы, бягом! Марш! Ой, Лесик, ну не хочется нешта. І мне таксама. А што хочацца?
Спать! Во, у один голос сказали. Пасля чипсового обеду по законам Архимеда. Не, стой, неси подушки нам. Ну, дзяўчынкі, з вами каши не зварыш. Да мы пожартовали. Мультик хочем поглядеть, правда, Маргоша? Правда, Кася? Глядзіце ўжо свой мультик, жартаўніцы. А вось цікава, міліцыянеры гэта таксама ваенныя. З чаго ты так вырашыла? Ну як жа, яны ж у форме ходзяць. Кася, шмат хто ў форме ходзіць. І лётчыкі, і маракі, і пажарныя. І ўсе яны, ну тыя, хто ў форме, смелыя і мужныя. Інакш не выбралі б сабе такія прафесіі. А ты чаму пра міліцыянераў загаварыла? Не проста ж так. Вядома, ты мяне, Маргоша, ведаеш. Я ўсё раблю не проста так. Я прапаную зараз падвесці вынікі адной мульцівіктарыны. По мультику дядя Стёпа міліцыянер? Правильно, Лесічак. Нагадвай пытанне, якое мы гледачам задавалі. З задавальненнем. А пытанне, сябры, было наступнае. Якая істота знаходзілася ў светлафоры на плошчы ў мультику дядя Стёпа міліцыянер? І там была маленькая птушечка, якая перашкаджала светлафору працаваць. Рассуждать Степан не стал, светофор рукой достал, что-то где-то повернул, в середину заглянул. В то же самое мгновенье загорелся нужный цвет. Лісту ад вас, сябры, прыйшло шмат. Вы ўсе такія малайцы. Вось паглядзіце, які малюнак атрымаўся ў Ханначкі Галіцкай з аграгарадка Хатава Мінскай вобласці. Цэлая карціна. Сапраўдная карціна атрымалася і ў нашых добрых сяброў, братоў Кірыла і Міраслава Кур'яновіча. І ў Александры Шлейко вельмі добры малюнак. Відаць, матуля табе, Саша, крыху дапамагала. Але гэта не забараняецца. Вы з матуляй малайцы. А мне спадабаліся і птушачкі на малюнках Івана Цэнцавіцкага з аграгарадка Хожава Мінскай вобласці і Франка Буто з Мінска. Цудоўна, хлопчыкі! А паглядзіце, наколькі мілыя птушачкі на малюнках Машы Агароднік з вёскі Акцябрь Лагойскага раёну і Лізачкі Мілехінай з аграгарадка Заазёр'е Мінскай вобласці. А які сімпатичний дядя Стьопа атрымаўся у Ганначкі Сілко з Брэста. Просто цуд! Прыгожы светлафор і птушка ў ім на малюнку Дашы і Святланы Юшкевіч з вёскі Баяры Брэсцкай вобласці. А ў Дзімы Сямёнава з Гомеля птушачка так узрадавалася, што паляцела ў вышыню, як самалёт. Класна, Дзіма! А гэтую птушку намалявала сястра Дзімы, Палінка Сямёнава. Дзіма жадае нам шмат усмешак і новых сяброў. Дзякуй, Дзіма, і вам таго ж. А ў Кацярынкі Кісялёвай з Мінска верабейчык, калі са светлафора выляціў, ужо на ветцы дрэва сядзіць, адпачывае. Малайчына, Катюша. І вось яшчэ адно пісьмо. Яго напісала нам Вераніка Дубко з Віцебска. Яна піша пра свайго браціка Назара, якому хутка споўніцца 6 гадкоў. Назар марыць стаць выратавальнікам. Як дзядзя Стёпа аказваць усім дапамогу. Ён ведае правілы дарожнага руху і бяспечных паводзін. Малайчына, Назар, так і далей трымаць. Мы ўпэўнены, што твая мара абавязкова здзейсніцца і ты станеш цудоўным выратавальнікам. А пакуль ты і мастак, Назар, вельмі добры. Малюнак, які ты намаляваў у гуртку парасткі, нам вельмі спадабаўся. Сябры, на жаль, мы не змаглі паказаць сёння ўсе малюнкі, якія атрымалі, таму што часу па эфіры не хапіла. Але хочам вам сказаць, вы самыя лепшыя гледачы і мастакі ў свеце. Чакаем ад вас новых малюнкаў і такога ж актыўнага ўдзелу ў віктарынах і конкурсах. А тыя дзяўчынкі і хлопчыкі, малюнкі якіх мы сёння паказалі, чакайце ад нас і часопіса «Рукзачок» невялікія прызы на памяць. А зараз для ўсіх нашых гледачоў і асабліва мастакоў
яшчэ адзін мультфільм. Ну а зараз час з глядачамі розвідуватися. Добрага і цікавага вам дня, дзяўчынкі і хлопчыкі. Новых прыгод і яркіх адкрыццяў. І не забудьте завтра павіншаваць усіх са святам перамогі. А мы сустрэнемся з вами, як заўсёды, зранку. У нашым добраранку! Будзе, як заўсёды,